З мокрым ранкам вас, сябры. Гэты праціўны дожджик усю раніцу па дахах барабаніць. Привіт, танні сябры. Спадзяюся, настрой сёння добры? Ці там добры, калі за акенцам такое? Вы пра дожджик гаворыце? Гэта ж цудоўна. Што цудоўнага? Сядзець дома ўвесь дзень не вельмі хочацца. Ага, хочацца бегаць, скакаць. А тут праціўны дождж. Кася, нельга так пра дожджик гаварыць. А калі ён пакрыўдзіцца і больш ніколі не прыйдзе? Ну і калі ласка, сумаваць не будзем, правда, Лесь? Вось тут я з табой не згодны, Кася. Дожджик вельмі карысны для ўсяго жывога на зямлі. Я, вядома, разумею, што яго расліны, дрэвы чакаюць. Толькі не мы, дзеці. Тым больш, што зараз канікулы. Кася, радуйся, што ў нас звычайны дожджик ідзе, а не з жабянят, напрыклад. Як гэта? А хіба такое магчыма? Вядома, у Іспаніі, Японіі і Францыі былі такія дожджыкі. Ого! Уяўляю, сыплюцца жабяняты і галавастыкі з неба, а французы іх збіраюць і потым стравы розныя незвычайныя гатуюць. У іх жа яны лічацца делікатэсам. А я яшчэ чула пра дажджы з рыбы. Ой, і дзе такое адбывалася? Зараз паглядзім. Варачка, давай сюды наш дапаможнік. Вось ён. Так. Незвычайныя факты пра дождж. Так. Ёсць. Ого, колькі тут цікавага. Пра рыбу знайдзіце, якая з неба сыпалася. Ой, я знайшоў. Слухайце, у Англіі прайшоў дождж з малькоў, а жыхары ЗША аднойчы назіралі, як з неба сыпаліся сапраўдныя ўгры. І ў Індыі такія дожджыкі з рыбы з'ява нярэдкая. А ў Гондурасе ёсць такая краіна ў Цэнтральнай Амерыцы. І што там? Там кожны год, прыблізна ў маі-чэрвені, над небам навісае чорная хмара, з якой сыплюцца сардзіны. Я б, калі жыла ў Гондурасе, збірала б усе гэтыя рыбіны. Так мясцовыя жыхары і робяць. Яны нават песні прысвяцілі гэтаму дожджыку. Ну і ну. Рыбы гэта яшчэ што? Аднойчы на жыхароў Амерыкі з неба пачалі падаць алігатары. Крокодилы? Ну так, зубастыя такія. А аднойчы на рыбалавецкае судна з неба паляцелі каровы. Ого! Не хацела б я атрымаць такі падаруночак з нябёсаў. А чаму такое адбываецца? Растлумачыш, разумнік? Проста ў тых мясцінах перад тым, як пачаўся дождж, прайшоў вялізны ўраган, які падняў у паветра ўсе гэтыя істоты, і жабянят, і рыбін, і кракадзілаў. І калі ўсё сцішылася, яны і пападалі з неба. Менавіта так, Вара. І чаго толькі не бывае ў свеце. Давай яшчэ што-нибудь цікавае пра дожджик прачытаем. Прапаную зараз мультфільм паглядзець, а пасля працягнуць размову. А мультик можна таксама самы дажджлівы паглядзець. А ў нас ёсць такі? Ёсць. І ён з тваёй любімай Машай. Ура! Глядзім, сябры. А вось цікава, на іншых планетах таксама ёсць дажджы? Так, Кася. Напрыклад, на спутніку Сатурна Титане ідуць дажджы з жидкага аміяку. А на Венеры бывае дожджык з сернай кіслаты. Ой, мусіць, гэта вельмі непрыемна трапіць пад серны дожджик. А да паверхні Венеры такі дожджык не далятае, таму што там вельмі высокая тэмпература. А ў нашых пустынях такое можа быць? Можа, Варвара. Кроплі дожджыка выпарваюцца, яшчэ не даляцеўшы да зямлі. Лесік, а ты можаш прыдумаць, як стварыць дожджик самастойна? А такое ўжо прыдумалі. Самалёты на кучавую хмару скідваюць сухі лёд. Каб хмару замарозіць? Што ты, Кася, з хмары пачынаюць падаць сняжынкі. Але ў палёце яны растаюць, становяцца кроплямі вады. І на зямлю выпадае не снег, а дожджик. Усё менавіта так і адбываецца. А ўсе ведаюць, якую гульню прыдумалі дзякуючы дажджу. Я ведаю гульню дартс. І як гэта адбылося? Слухайце, у старажытнасці павінны былі адбыцца спаборніцтвы лучнікаў. Я разумею, лучнік гэта той, хто з лука страляе. Правільна разумееш, Кася. Дык вось, калі адмянілі спаборніцтвы, лучнікі сядзелі ў таверне і ад суму сталі кідаць стрэлы ў мішень.
кайфують. Так і з'явилася гульня дартс. Ой, як здорово! А може і нам падчас дождю які-небудь заняток ці гульню придумати? Давайте вырашым гэта крыху пазней. А зараз прапануеш мультфільм паглядзець? Так, і гледачы з намі згодныя. Тады мультипликацийная пауза. Ну так, дякую вам, великий дядя Олег. Мы чакаем. Все, пакуй. Все, я придумала нам заняток. Мы будем творчестью займаться. Прапануеш карціны пісаць? Можна і картины, але я пропоную заняток больш цікавы. Мы з вами концерт для дождика наладим. Ух ты! А дапаможа нам композитор Олег Аверин. Я только что с ним размаўляла. Ён што да нас у госці прыйдзе? Не, на жаль, у гости сёння дядя Олег не можа прыйсці, бо вельмі заняты. Але сваю песеньку про дождик нам дашле. А мы яе развучым і дожджыку праспяваем. Менавіта так, Варочка. Ну як вам моя ідэя? Мне вельмі падабаецца. Толькі калі кампазітар дашле гэтую сваю песню, колькі яе чакаць? О, а вось і яна. Дякую, дядя Олег. Так, паглядзім. Дарагія вядучая Добраранка, з задавальненнем выконваю вашу просьбу і дасылаю сваю песеньку. Спадзяюся, яна вам спадабаецца. Ваш Олег Аверин. Слово ёсць. О, і словы, і музыка. Тады давайте вучыць. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, пакуль мы песеньку развучваць будзем, мультфільм паглядзіце. Так, запамінайце. Хмары, хмары з неба зноў прынеслі нам. Паважаны дождик і гледачы Добраранка, запрашаем вас на прэм'еру песні Олега Аверина про дождик. Сустракайце трыо добраранкаўцы, ну дзе вы там? Хмары, хмары ў небе зноў прынеслі нам яркія маланкі, дождик тут і там. Мокрыя ўсе дрэвы, мокрыя кусты. Мокрыя сабакі, мокрыя каты. Мокрыя ўсе дрэвы, мокрыя кусты. Мокрыя сабакі, мокрыя каты. Не лятаюць птушкі, Дзесьці гром грыміць. мокрая вясёлка радасна гарыць. Мокрыя ўсе дрэвы, мокрыя кусты. Мокрыя сабакі, мокрыя каты. Мокрыя ўсе дрэвы, мокрыя кусты. Мокрыя сабакі, мокрыя каты. Ну як же мне сподобалося спяваць! Якія мы малайцы! Я ще раз дякую, дядя Олег, за песеньку. І мне вельмі спадабалася. І галасы ў нас даволі прыгожа гучаць, правда? Мокрыя ўсе дрэвы, мокрыя кусты. Мокрые собаки, мокрые зайцы. Не зайцы, Кася, а каты. А з зайцами так само добре рифмується. І потім пісні виконували зайці. Там можна слово криху і змінити. Як ви думаєте, а дожджику наша песенька сподобалась? Калі ён спыніцца і дазволіць нам сёння па вуліцы пагуляць, значыць, спадабалася. Сябры, вам задание. Усе глядзім у акенца. І калі там сёння будзе яркая сонейка, ведайце, што гэта мы, ваши добраранкаўцы, сваімі спевамі хмары разогнали і сонейка на небо вярнули. Ты, Кася, і сказала. А зараз з гледачамі развітваемся. Сябры, няхай дзень сённяшні будзе сонечным і вясёлым. А яшчэ яркім і насычаным. А ми зустрінемося, як завсёды зранку. У нашым Добраранку!